так земли прилегаешь, так земли. Цепился, цветы дикие, стидел на зиму чуешь, стидел на зиму чуешь, стидел. Крыть, земельку крыть, стидел на зима будет, стидел на зима будет, стидел лихую свекровь чуешь, лихую, ты манишка, ты молода, лихую свекровь чуешь, лихую свекровь чуешь, лихую. Шую, не шую, вижу, не вижу, не маманька будет, не родная будет, не будет. Шую, не шую, вижу, не вижу, не маманька будет, не родная будет, лихую свекровь чуешь, стидел на зима будет, лихую свекровь чуешь, стидел на зима Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ми раді знову зустрітися з вами у телекав'ярні «Вечірнє Вітебськ». Ми віншуємо вас з надиходом весни. Нарешті все більш чутно заспівали птушки, рики пробили льод. А до нас повіншувати вас з надиходом весни завітав цудовний гурт «Релікт». Это Александр Демиденко, Владимир Козлов, Виталь Макшон и Змитер Наркевич. Добрый вечер. Добрый вечер, Вітання. шановные глядачи. Я хочу запросить наших глядачоў у нашай суполкі ў сацыяльных сетках. Сачыце за эфірам, далучайцеся, задавайце ваши пытанні.
паспрабуем спытаць гэта ў нашых гасцей сёння. Конечно. Хлопцы, вось такая цікавая рэч. На розных сайтах падаюцца зусім розныя і даты. Так, калі вы з'явіліся, некаторыя, скажем так, крыніцы даюць такую дату 99-й год, нейкі 2001, хтосьці 2005, і ўвогуле адкуль вы, таму што пішуць таксама і Светлагорск, і Гомель, і Мінск. Нейкая вось таямніца над вами такая вітае. Всё ж таки можна праясніць, скажем так, сітуацыю, калі вы з'явіліся і адкуль. Вова. Ну, насамрэч, я пацверджу, што гэта так. У гурта «Рэлікт» я лічу, што не адзін дзень народзінаў, таму што мы як такая нейкая птушка «Фенікс», якая таксама ў 99-м пачынала, потым 10 у Гомелі мы пачыналі, потым таксама ў гэтым складзе мы з'явіліся ў 2005 годзе. Вось, Але не, Вова, ты блытаеш, у 2005 годзе не, это быў іншы склад. У 2005 годзе я прыйшоў у гурт. У 2005 да гэтага, ну, пра гурт «Рэлікт» з 99-го года растлумачыць Александр. Ну, што я магу растлумачыць? Гурт «Рэлікт» з'явіўся ў горадзе Светлагорскі сапраўды ў 99-м годзе. Але, ну, мы былі проста маленькія хлопчыкі, падлеткі, школьнікі, якім проста хацелася неяк прыемна і цікава вабіць час. Ну, і рабіць нешта карыснае, нешта ствараць, а не проста спажываць той культурны контент, які нам тады прапанаваў час. Вось, і хацелася стварыць нейкі свой гурт, мы яго стварылі, гралі, было шмат розных ракіровак, адні сыходзілі, прыходзілі. Я спачатку пачынаў як бас-гітарыст, пасля ў 2000 годзе пачаў граць на барабанах. Так все шло до 2005 года, калі ў гурце з'явіўся Владимир. Мы з ім нават у адной школе разам вучыліся. Але прыйшоў ўжо пазней, разам вучыліся, прыйшоў пазней. Ага, ну так і так атрымалася. Мы былі трошкі знаёмыя ў школе. Вельмі трошкі, проста адзін аднаго бачылі. Я так разумею, што з цягам часу у вас і мяняўся стыль вашай музыкі, так? Мяняўся, канешне. Першы стыль гэта быў такі, я не ведаю, як джуніор-рок, калі хлопцы не ўмеюць іграць, але вельмі хочуць. А я думаю, што ўжо на той момант гурт «Рэлікт» нейкія такія зярняткі некай арыгінальнасці, да якой мы заўсёды цягнемся і працягваем цягнуцца зараз. Адна з нашых мэт. Я не ведаю, мы пачыналі такі гранж, ведаеце, самы распаўсюджаны. Тады ён быў занадта папулярны, скажем так. Ну, ўжо так... Ужо пайшоў спад? Да, ўжо пайшоў спад. Вось, але далей хацелі граць нейкі альтэрнатыўны рок, адно, другое, трэцяе, нешта цікавае. Заўсёды былі такія амбіцыі сыграць нешта не тое, што граюць усе людзі, а ўсе гурты, сябры, а крышачку іншае. І я не ведаю, канешне, цяжка характарызаваць. Я думаю, што лепш я бы прапанаваў гледачам проста крышачку палазіць у інтэрнэце, напрыклад, запрашаю... Так, вашы ўсё можна паслухаць, так? Так, у нашу суполку ВКонтакте «Рэлікт». Хочу нагадаць, што «Рэлікт» пішацца праз адзінку. Р-Е. Адзінка, ік, так. Добрая памятка гэта то, што у нас над і ёсць кропачка. Гэта ўжо, ну, адзінка не мае кропачку. Вось, а там ёсць усе запісы нашых, ну, всех перыядаў. Розных перыядаў. А вы памятаеце свой першы прыезд у Віцебск? Калі не памыляюся, гэта быў 2001 год. Так, клуб «Сава», «Hard Life» и «Heavy Music». Гэта культавы быў клуб у нас. Я не ведаю, як гэта так атрымалася, бо мы былі такія маленькія гранжата, а там ужо былі усе такія здаровыя хэві-метал такія хлапцы, і все спявалі гроулам, там скрімам быў Black Death, Grind. Файныя калектывы, мы ўвогуле глядзелі такімі вачыма, як так, мы ігралі першыя. І там былі, ведаеце, такія госці ў якасці зорак, хедлайнераў, гурт Thought Stone з Галандыі. І ведаеце, што, напэўна, мы толькі гэтаму гурту і спадабаліся. Бо асноўная публіка так з непаразуменнем глядзела, і так у іх было, што гэта такое? Што за хлопцы такія? Прыбярыце іх, давайце нармальную музыку. А чаму спадабаліся менавіта гэтаму гурту? А я не ведаю, ну, здаецца, што можа за тую крышачку арыгінальнасць, можа за падабенства да такой альтэрнатыўны хэві-метал, які мы выконвалі, прыгранжованы, я не ведаю. Можа за нешта такое, можа, што мы проста не гралі так званы ў той час хардкор, хаця гэта не быў хардкор, все ведаюць.
Можа быць, за гэта я не ведаю. А можа проста нейкі парыў душы, як кажуць. Ну, можа. Ну больш гэтага клуба няма. Не, больш гэтага Але клуба вас няма. таксама вы таксама прыязджаеце ў Віцебск, таксама вандруеце па другім гарадам. Калі вас запрашаюць куды-небудзь, вы адказваеце ці згаджаецеся з усімі прапановамі? Ты хочаш даведацца, які райдер? Ну, здалёк Я думаю, заходжу што да пытання. все можна абмяркоўваць. Усё вырашальна. Залежыць ад вольнага часу, там бла-бла-бла-бла, шмат розных. Канешне, мы зацікаўлены ў тым, каб нашу музыку несці людзям. Это самае галоўнае. І шмат канцэртаў, чым больш, тым лепш, тому што за мінулыя, там, я не ведаю, 3 гады, можа, мы сыгралі 200, ці 250, ці 300 канцэртаў. Мы з гуртом, хлопцамі хацелі падлічыць, але нешта, ну... Я думаю, вам могуць пазайздросціць шмат гуртоў. Потому что мы хотели, была мэта такая шмат іграць, нам гэта падабалася, мы атрымлівалі просто, ну, як я ўжо так жартую, гіпоталамус, эндорфіны. Вось. І, ну, сапраўды гэта вельмі прыемна. Ну, таму што, нягледзячы на тое, што мы насамрэч ужо такі, з аднаго боку, сталы гурт, нам 10 год, але ўмовы ў странах СНГ, Беларусі такія, што мы яшчэ малады гурт. Мы яшчэ малады гурт, таму што вельмі цікава. Не, ну, конечно, для нашай краіны ўвогуле 10 гадоў гэта не ўзрост. Гэта вельмі добра, таму што мы яшчэ творчыя, яшчэ маладыя людзі вельмі. Ну, а я думаю, зараз у нас самы час наведаць нашым тэлегледачам рубрыку «Афіша», што ў нас будзе адбывацца на гэтым тыдні ў нашым горадзе. В Большом зале Центра современного искусства открылась выставка графики Андрея Духовникова «Хроники отсутствия». В экспозиции представлено 48 графических работ. Посетителям предоставляется возможность совершить сентиментальное путешествие во внутренний мир художника. На этой выставке представлены работы, которые были экспонировались в Берлине, в Франкфурте на Одере. И эта выставка, в общем-то, выражает какое-то мое внутреннее состояние на сегодняшний день. Здесь же, в Малом зале, продолжается выставка графики Елены Гуриной «Крафт». Участница известного творческого объединения «Март» представила свои новые работы в смешанной технике с использованием оберточной бумаги. Арт-центр Марка Шагала представляет графику польского художника Томаша Кукавского. В экспозиции работы, которые автор создал за последние 18 лет. В этот период художник экспериментировал с разными техниками, как с каждой в отдельности, так и синтезируя их вместе. Томаш Кукавский – один из ярких представителей польской графики. Он очень известен в Польше благодаря своей деятельности. Он живет и работает в Белостоке, и там он раз на 3 года организовывает фестиваль «Графический Белосток», где старается показать наилучшие, наиновшие тенденции в польской и международной графике. Культурно-исторический комплекс «Золотое кольцо» города Витебска-Двина отмечает 20-летие своей творческой деятельности. Юбилею посвящена обширная экспозиция декоративно-прикладного искусства и любительского творчества «Место встречи всех эпох». На выставке представлены работы 27 клубных объединений, созданных при культурно-историческом комплексе. 6 марта солистка Витебской областной филармонии Елена Гракова выступит с программой «Под небом Парижа», основанной на произведениях французской эстрады. Певица исполнит песни из репертуара Шарля Азнавура, Мире Матье, Эдит Пиаф. В концерте примут участие Оксана Новикова и Сергей Белоусов. Вось такія цікавыя падзеі чакаюць вас. Раім наведваць гэтыя мерапрыемствы, расці духоўна, культурна, а мы ўсё ж такі звяртаемся да нашых гасцей. Хлопцы, калі звяртацца да вашага стыля, так, зноў-такі ж у сетцы падаецца шмат накірункаў, і прагрэсів рок, і метал, і альтэрнатывы, і тое ўсё. Вы імкнецеся заблытаць крытыкаў, ці што? Ну вось, як увогуле вы ставіцеся да мнення крытыкаў? Яно важнае для вас ці не? Ну, ведаеш, з пачатку часу, як я прыйшоў у гурт, зрабілася так, што нам заўжды казалі, для
лёгкай рок-музыкі вы надта цяжкія, Цяжкія. а для сапраўднай там Для метал, брутальных. блин, да, надта лёгкія. Вось, таму на першы час мы, конечно, так думали, што ж рабіць. А потым год-два і ўсё, і мы вырашылі, да, хай кажуць, што хочуць. Вось, мы вельмі любім тое, што мы робім, і крытыка павінна быць станоўчай. Вось, таму казаць, што не, гэта можна абсалютна кожны чалавек, а казаць нешта станоўчае, ды падказаць маладым музыкантам, якім на самым першым этапе развіцця гэта вельмі патрэбна, гэта мало. Тым хто. больш мы ўжо высветлілі, што 10 год гэта яшчэ малады гурт, таму прымаюць Я просто толькі... от себя добавлю, что критика, конечно, просто критик мусить быть компетентным у своей критицы не только. І критика мусить бути конструктивною, так само. Ну, а что такое деструктивная критика? Ні, ну, скажімо так, вона повинна Пробач, я просто хочу... Я думаю, что есть моменты, когда мусить быть и деструктивная критика. Когда якой-нибудь творчай адзінкі не варта займацца творчасцю, лепш іншым, абраць іншую нейкую справу жыцця, можа мастацтвам, яшчэ і выяўленчым сэнсе. І просто крытык ему кажа, што крытык аўтарытэтны, які мае досвед, можа і сам музыка, ён можа сказаць: не, чалавек, мы бачылі, як ты малюеш, лепш малюй. Напрыклад, это просто з неба. Все падзеі лічыце не. Але галоўны крытык для кожнага музыкі — гэта музыкальны рэдактар на радыёстанцыях. Ці ахвотна вашы трэкі бяруць у ратацыю радыёстанцый? Таму што я не ведаю у Беларусі радыёстанцыі, якая па фармату падыходзіла бы да вашага гурта. Беруць, чаму не? Напрыклад, ёсць радыёсталіца, якая... мне хочется верыць. Я просто не так часто слухаю радыё. Мне хочется верыць, што з ахвотай ставіць нашы трэкі ў ратацыю. Некаторыя. Можа яшчэ які-небудзь. Я просто... Мы пакуль не займаліся так шчыльна гэтай справай. Таму што мы, ведаеце, больш по народу ходзім. Вось я таксама, я магу не пагадзіцца з табой, што галоўны крытык — гэта радыёстанцыя. Я думаю, што ўсё ж такі галоўны крытык — гэта слухачы. І наведванне вашых канцэртаў гэта больш, пэўна, паказвае, падабаецца ці не колькасць слухачоў, так? Конечно, варта не забываць пра тое, што музыкант, выканаўца не мусіць ісці просто на, як кажуць, на паваду натоўпа, каб просто, быць такім петрушкай, клоунам, я не ведаю, каб рабіць, як вы, напэўна, калі чыталі Геккельбері Фіна, там быў такі каралеўскі жыраф, вось, просто не паказваць такое нешта, шок-контент. Вось, прабач, я хочу яшчэ сказаць, просто мне здаецца, што крышачку музыкай трэба несці невялікую асвету, я думаю, што... Вучыць. Не тое, што навязваць і там пысай тыкаць у нешта, а паказваць, напрыклад, зараз мы спявалі адну народную песню, зараз будзем яшчэ. Мы просто, як мы бачым, як мы адчуваем гэтыя народныя нашы беларускія песні, мы іх актуалізуем у сваім стылі і прапануем паслухаць людзям. І я думаю, што я нават ведаю, што былі такія выпадкі, калі просто людзі, пачынаючы слухаць рэлікт, пераходзілі ўжо да больш глыбокага вывучэння нашай беларускай традыцыйнай культуры. Аўтэнтыкі, так? А як жа аўтарскія ўзнагароджанні? Для вас грошы не маюць ніякай цаны? Але вы ведаеце што, такая справа, калі казаць пра роялты і рознае. Я думаю, што увогуле на тэрыторыі Беларусі сучаснай пакуль што мала хто можа дазволіць сабе жыць менавіта з гэтых аўтарскіх узнагародаў. Я думаю, што адзіны шлях, які можа зараз нам час прапанаваць, гэта заліваць на стокі некаторыя такія джинглы ў розных стылях і атрымліваць вось гэтыя адсотачкі, працэнты ад таго, што нехта будзе ўжываць. Таму што зараз іншая сітуацыя на рынке увогуле музычным, што там дыскі прадаюцца не так, як раней. Раней, канешне, мы казалі, выйдзе альбом, бомба, чалавек адразу мог станавіцца зоркай, таму што яго альбомы пакупалі. Зараз ужо ўсё па-іншаму. Гэта відавочныя, трывіальныя вещи, іх усе ведаюць. Я просто паўтаряю. Як малады гурт, мне цікава, як вы адносіцеся да таго, што музыка ў інтэрнэце платная ці
наадварот. Ну, хлопцам, наколькі я ведаю, можна ўсё спампаваць на іх сайце. Пакуль што можна. Вось гэта... Вось і адказ на маё Вось пытанне. адказ, так. Не, ну, разумееце, што мы можам прадаваць свае дыскі на канцэртах, напрыклад, і людзі з задавальненнем іх набываюць, і ўжо наш мінулы альбом апошні рэкі прабілі лёд, і он выйшаў у 2011 годзе, зараз 2015, што я магу сказаць, я бачу, што калі мы іграем на канцэртах, да нас падыходзяць людзі, і гэтыя дыскі працягваюць набываць. Мы прадалі 2 тыражы, і мы так думаем, блин, уже, напэўна, ўсе, хто мог, уже павінны былі купіць. А не. Заўсёды з'яўляюцца Таму новыя што людзі. падрастаюць яшчэ Ну, пакаленні. ну, то бок мы не жалуемся на тое, што, там, ну, я думаю, што трэба рабіць проста маркетынгавыя кампаніі, тады можна неяк запампоўваць там на iTunes, ну, на ўсе вядомыя сервісы, і, ну, можа, у каго-небудзь і атрымаецца. Ну, мы спадзяемся ўвогуле, што ваша музыка накіраваная, скажем так, на моладзь, так, каб яны звярталіся да вытокаў беларускіх, да дзяцей, скажем так. І у нас ёсць такая традыцыйная рубрыка «Надзея». Гэта пра маленькіх дзетак з дзіцячага дамка, якія шукаюць сабе бацькоў. І на сённяшні вось дзень у нас ёсць рубрыка «Надзея» з вельмі шчаслівым фіналам. Раім вам паглядзець і парадавацца разам з намі. Сегодня праздник у всех мальчишек. Воспитанники детского дома старательно вышагивают, маршируют по залу, читают стихи и поют песни. Сегодня они герои дня, их ждут поздравления и подарки. Наша знакомая Саша, о ней мы рассказывали в одном из сюжетов «Надежда», сегодня волнуется по-особому. Ей предстоит исполнить песню перед своими друзьями. И волнение не от того, что нужно выступать перед целым залом. Все дело в том, что сегодня Саша последний раз поет перед мальчишками и воспитателями. Сегодня у Саши особенный день. Она едет домой. Расскажи о своих чувствах. Мне кажется, что когда я приеду домой, к этой маме, которая меня сейчас берет, что там будет очень хорошо, что там будут звери. Что ты первым делом сделаешь, когда вот войдешь Когда в дом новый? приеду, буду смотреть там все, ознакомлюсь с домом. Ну, а потом уже пойду на улицу смотреть, какие у них эти животные есть. А что ты можешь пожелать деткам, которые вот остаются в детском доме, твоим друзьям? Я им хочу пожелать много счастья, удачи, чтобы их всех забрали домой, чтобы они не оставались, чтобы детский дом закрыли. Тогда будут все дети счастливы по домам. Марине Валентиновне Саша приглянулась сразу, а взять на воспитание девочку посоветовала ей родная сестра. У нее уже есть опыт приемной мамы. А любви у женщин хватило сразу на 3 девочек. Так что нашей Сашке скучать не придется. И лучшая подружка Лены и Юля будут рядом. Шумные сборы, волнение и слезы, и радость – столько эмоций одновременно. Даже чемодан, такой тяжелый и неповоротливый, нетерпеливо подпрыгивает вслед за девочкой. Вот оно счастье. Едем домой. Вось такая радасная навіна ў нашым горадзе. Мы спадзяемся, што гэтая рубрика у нас будзе все больш шчаслівая і шчаслівая. Так і вам. Хлопцы, такое пытанне да вас. Вы іграеце і электрычныя праграмы, і акустычныя. Якія больш даспадобы вам? Хорошее пытанне. Вова? Не, я могу сказать. Скатился уже хорошее пытание, и на старт. Не, я просто подумал, что может треба тебе сказать. Кажи. Окей, я скажу так, что падабаецца тое, чаго менш, ну, в сэнсе, што такое адпачынак? Адпачынак – гэта змена нейкай актыўнасці. Калі ідзе шмат, напрыклад, электрычных канцэртаў, то душа прагне ўжо акустыкі. Калі шмат акустычных, то хочацца ўжо даць моцнага гуку. Таму, ну, я думаю, што гэта наша такая агульнае меркаванне на гэтую тэму. Вова? Ну, я думаю, з музыкамі трэба менш размаўляць, а трэба больш слухаць. Таму, калі ласка, можа, вы што-небудзь да нас сыграеце. І што сыграеце зараз? Народная беларуская песня «Галота». Галота.
Сенька, роднесенький, не про я ты стар, спаракой. Круто. Круто. А, хлопці, таке питання. Ось я ведаю, ви шмат виступаєте за мяжой, так? І я так думаю, що натуральна, більш сприяльна мова все ж таки за мяжой ангельська. Ви зробили крок у беларускую мову. Чаму так? Гэта, скажем так, вялінне сэрца ці гэта мода, скажем так, беларуская мова зараз і беларушына гэта А модна? калі мода пачалася? Ну, вось... Якім годам? Расскажите нам. Год дакладна не давядзем, але ну, усё больш зараз з'яўляецца гуртоў, якія спяваюць на беларускай мове. Першы наш реліз цалкам беларускамоўны, гэта былі рэкі прабілі лёд, наш альбом, 2011 год. Але яшчэ быў такі неафіцыяльнае выданне, такі міні-альбомчык, які называўся «Вытокі». Ён быў у 2010 годзе. Я не ведаю, ці была тады мова ўжо такая модная, і гэта добра, мне падабаецца тая тэндэнцыя, што это модна. Няхай ўсё больш гуртоў з'яўляецца. Няхай гэта будзе стане звычайным. І ўсё, гэта будзе самае хорошае. Тады ўжо людзі свой фокус з аднаго перенясуць на іншы. Это хорошо, але бэкграунд, кантэкст застанецца наш, свой беларускі. Я думаю, за мяжой як сустракаюцца? Ну, выдатна, але шкада, што бывае так, што нашы ўсе песні ўспрымаюць як народныя. Але няхай, можа... Нават тыя, што вашы аўтарскія, не фальклорныя. Але я думаю, што няхай так, можа і стануць калі-небудзь народнымі нашы песні. А ў штодзённым жыцці вы таксама карыстаецеся беларускай мовай? Ці паміж сабой вы размаўляеце? Залежыць ад сітуацыі, таму што мы можам... Залежыць ад асяродка, ад сітуацыі. Канешне, хацелася б, каб 100% ўсяго часу мы выкарыстоўвалі толькі беларускую мову. Але, напрыклад, на працы гэта не... Ну, мне прыходзіцца... Я вымушаны выкарыстоўваць ангельскую мову, таму што, ну, маю там зносіны з ангельскамоўнымі там калегамі. Ну, зразумела, так. Вось. Я думаю, што прыйдзе час і беларускай мовай ўжо нашы грамадзяне будуць карыстацца паўнавартасна. Давайте больш да лірыкі, Іван. А вось такое пытанне, глядзіце, вы выкарыстоўваеце ўжо вядомыя народныя песні, так? А ці ёсць у планах, скажем так, нейкія фальклорныя вандроўкі, як робіць там Іван Іванович Шук ці Сяржук Доўгушаў з гуртом Вуры, якія ладзяць вось такія вандроўкі, каб знайсці нешта новае? Ну, я лічу, што не такія ж у нас і вядомыя народныя, так, у нас самага вядомага, што можна знайсці ў сеціве, гэта толькі «Чаго ты лася». Вось астатнія, нават у нас ёсць песня, якую мы самі знайшлі ў сваім міні-вандроўцы, міні-экскурсіі народныя такое. Вось, і таму ўсе нашы песні гэта рэдкасць. Ну і тая, якую зараз мы толькі што выконвалі, «Хадзіла галодна». Таксама я не ведаю, ці выконвае хто-небудзь яе ў сучасным інтэрпрэтацыі. А ёсць такое жаданне звярнуцца да класікаў нашых пісьменнікаў? Напрыклад, да таго ж Янкі Купалавы. Я скажу так, што наша першая... У нас, я хочу распавесці, што у гэтым годзе будзе выходзіць наш новы альбом. Мы яго запісалі, вось літаральна тыдзень таму вярнуліся з Ольшціна, гэта поўнач Польшчы, да, я так... Ага, паўночная Польша, там бліжэй. І мы там запісалі новы альбом, які будзем рыхтаваць, і можа восенню, я спадзяюся, атрымаецца ўжо рэлізнуць яго.
І там ёсць две новыя песні, якія мы зрабілі не на вершы класікаў, але па матывах. Крышачку пазней, пакуль мы не гатовы распавядаць шырокаму грамадству пра гэта, але крышачку пазней мы распавядзем пра гэтыя песні і распавядзем, чаму менавіта мы іх абралі. Ну, у будучым яшчэ ёсць у планах звяртацца да класікаў? Я думаю, ёсць, чаму не? Навошта сабе абмяжоўваць? Ёсць выдатныя творы, просто на якія можна браць. І, ну, была такая думка, мы сустракалі, што наша музыка такая ба-ба-ба-ба-ба, цяжкая, складаная, гу-гу-гу. Але гэта не так, яна вельмі простая для кожнага чалавека. Вось, просто трэба сваю планку крышачку, я не ведаю, калібраваць. Вось. І ёсць такія творы, якія просто нават на тую музыку нашу, якая сапраўды такая таямнічая, містычная, лягуць просто як пад гэту музыку. Як было ўжо напісана, так? Як пад нашу стылістыку. Таму я думаю, што так, варта чакаць, і мы зробім абавязкова. Ну, калі ўсё добра будзе, канешне. Спадзяемся. Да гэтага вы зараз дзве песні кампазіцыі сыгралі народныя, так? Так, две народныя песні. А я ведаю, што вы яшчэ і сваё таксама прапануеце. Можна зараз паслухаць вашу песню? Окей, песня «Хутка недалёка», якая, вот той выгляд, які мы зараз мы ёй будзем іграць, гэта менавіта з таго маленькага альбомчыка «Вытокі» 2010 года. Ён зараз ёсць толькі ў інтэрнэце, ўжо ў фізічных носьбітах няма. Раскупілі. Так, вельмі такая для нас ужо старая песня. Вось такі своеасаблівы прывет ад гарадоў Мінска і Светлагорска, гораду Віцебску. Дзякуй. Окей. Можна? Можна, канешне. Что горать чорною водой по шибах, імкнусь тебе спаткать, чакать нестерпно долго, але не так складана, бесконцая дорога, не отчувай под мной, ты в стенах, и те в окнах няма святла, в гэтых стенах ідзе дождь, в гэтых окнах, у розных месцах лусяць, на праўду не ўзважай, аднойчы мне прысніла сон. Здрадивши себе.
вітанне з Менска. Хлопцы, я ведаю, што у вас за плячыма ўжо шмат фестываляў, шмат узнагарод, і нават ёсць гран-пры з фестываля «Бардаўская восень», так, у Польшчы. Якія вось эмоцыі, якое адчуванне было, калі атрымалі гран-пры? Не поверили, напевно, в гэта. Ну, як так атрымалася? Ну, звычайна, якая у нас карцінка ўзнікае перад вачыма, калі «Бардаўская восень». Гэта звычайна чалавек, які спявае там, ну, пра намёты, вогнішча, так, там, нейкі там чай у вось такой алюмініевай, там, у алюмініевым кубачку. Як так атрымалася, што на «Бардаўскую восень», да яшчэ і гран-пры атрымалі? Я скажу так, што крышачку назва гэтага фестываля можа... Яна умоўная такая. Ну, яна так заводзіць крышачку людзей, а не той накірунак. Што я могу сказаць, што барды гэта як сонграйтеры. Сонграйтеры гэта крышачку такое гэта шырокае такое паняцце, да? І я думаю, што можа тут такія праблемы перакладу, можа паразумення нейкіх словаў асобных. І, канешне, барды гэта ёсць сонграйтеры, якія могуць быць вельмі розныя. Можа быць Ніл Янг, гэта сонграйтер, і ён таксама бард. Это можа быць вось тыя, там, дзе два уселіся, трэцяму месца найдётся, там, ну, такія сябры, таварышы могуць быць у шведерах, такіх з бародамі, там. Там ўсё ж такі гэта было такі фармат проста ўвогуле акустычны, людзі, якія спяваюць свае ўласныя песні на свае ўласныя вершы. Вось. Чаму мы перамаглі? Я думаю, што той год менавіта наша музыка, наша выкананне, можа быць, яно было такім самым арыгінальным, патрэбным на то, потому што я думаю, што, ну, канешне, яно і так самае арыгінальнае. Окей. Я маю на увазе, што можа было так, што былі барды, і тут нешта новае такая з'явілася хваля ўвогуле музычная. Мне так хочацца ў гэта верыць, што было менавіта так. І чаму не? У людзей былі выкліканы эмоцыі, пачуцці, ўражанні вельмі прыемныя. І з тых пор, з тых часоў мы кожны год у якасці шановных гасцёў. А ўжо шановныя госці? Конечно. Ніяк канкурсанты ўжо нельга? Не. І дзякую, вельмі хочам сказаць шчыра гэтаму фестывалю, таму што менавіта адтуль пачалося наша нейкая такая упэўненасць у сябе. Той станоўчы фідбэк, які мы атрымалі ад журі таго конкурсу, ад тых людзей, ён, канешне, нам даў даволі хорошие такие пазітыўныя станоўчыя эмоцыі, так, які падштурхнулі. Што мы ўжо разумелі, што можам. А у нас пазітыўныя эмоцыі, калі вы не ведаеце, пэўна, не ведаеце, а дорыць кожны дзень у нашым тэлеэфіры ёсць такі чалавек Александр Карэнман, і наша традыцыйная рубрика «Патрап у тэлек». Раю павесяліцца разам з намі. Окей. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Друзья, говорят, понедельник день тяжелый, а вы прекратите его поднимать. Лучше смотрите себя по телевизору. Рубрика «Игра «Попади в телек». Мы начинаем. Саша. Саша, меня тоже. О, мы с тобой тезки, давай пятерочка. Саш, пожалуйста, скажи, ты учишься в школе уже, да? В каком классе? В первом. Скажи, тебя никто не обижает в школе, Саша? Ну, правильно. Чуть-чуть. Чуть-чуть обижает? Кто обижает человека с именем Саша? Кто у нас такой смельчак? Расскажи нам. Матвей. Матвей, будешь обижать Сашу? Лично приеду и дам тебе тата. Тата? Да, дать ему? Или что ему дать? Или что-нибудь забрать лучше у него, да? Саш, у тебя сегодня есть замечательная возможность попасть в телек. Давай, Саша. Ничего себе, с первого раза попал, Сань, ну ты вообще, как будто всю жизнь стрелял. Теперь у тебя есть возможность передать привет всем, кого знаешь. Давай. Я знаю Кристину, мою подружку, Ксюшу и Лизу с Дашей. Будем им приветы передавать? Давай, привет скажем. Говори привет. Привет. Хоп, хей, лавалей, в телек попади скорей. Хоп, хей, лавалей, приводи своих друзей. Хоп, хей, лавалей, вместе будет веселей. Хоп, хей, лавалей, приходите побыстрей. Хей!
И как вас зовут? Меня зовут Томас. Томас, очень приятно. Очень приятно. Вы в перчатках, вы замерзаете, холодно здесь, да? Не очень холодно, сейчас погода хорошо. Скажите, пожалуйста, Томас, а вы откуда? Вы откуда приехали? Я из Ганы, но мой папа приехал из Америки. То есть 50-50. Наполовину из Ганы, наполовину из Америки. Вы учитесь у нас, да? Вы студент? Да, я учился в медицинском университете. А вы будете врачом? Ну да. А вы на каком курсе? Сейчас второй. Ну, скажите, пожалуйста, вы уже определились, каким врачом вы будете? Что вы будете лечить после университета? А позже я буду еще продолжать испытания. Интернатура, да? Будет кардиолог. Скажи, пожалуйста, а вот ты смотрел когда-нибудь наш сериал, русский сериал «Интерны»? Смотрел? Ну, я посмотрим, как реклама. Реклама. А там такой доктор Быков. Да, да. И он бы на вас кричал: «Томас!» Вот так вот. Ну, да. У вас сегодня есть замечательная возможность, Томас, попасть в телек. Томас выбирает футбол. Томас, ваша задача вот отсюда попасть вот в те ворота. Сейчас можно сделать все, что угодно. Что-то крутое, что-то веселое. Вы умеете читать хип-хоп? Да, да. Умею. 10, 11, 12 years ago, I was living with my mom. We never have a father since our father was married. There was second stupidity on the stew. Before me and you, we gonna find me over it. Anytime I'm hungry, I am hungry. I'm gonna who should be the king, who should be the queen since I've ever lost in the cave, or has built the capacity to do all they can. О, круто! Very, very cool. Томас, как тебя зовут? Макар. Макар, очень приятно, меня зовут Саша. Скажи, Макар, ты из Витебска? Да. Просто мне мама говорит, что ты из города Сочи. Ты из Сочи? Да. Так ты не из Витебска. Что это значит? Два города, в которых ты живешь, это Витебск и Сочи, или это ПИС? ПИС? А где тебе больше нравится, в Витебске или в Сочи? В Витебске. Ой, ладно, не надо льстить нашему городу. Но ты был на Олимпиаде? На Формуле-1? Ты прям на машинках на этих катался? Макар, покажи, как жужжат машинки Формулы-1. Дяде покажи. Давай, Макар. Вот так, стреляй. Вот, попал, молодец. Макар, давай пятерочку, давай 5. Давай, молодец. Давай, может, что-нибудь споем. Знаешь, какие-нибудь песни? Давай, спой какую-нибудь песню, кусочек. Мы сегодня повара. Торт печем большой с утра. Торт для мамочки печем. Поздравляем женским днем. Ого, прям к 8 марта. Круто, молодец. А напоследок я скажу напоследок. Друзья, говорил, что скажу. Вот, пожалуйста. Мужик сказал, мужик сделал. Мужик сделал, мужик сказал. Короче, мужик по имени Саша Фридман сегодня с вами прощается. До завтра. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Вось такое вяселле адбываецца у нас з Александром Карэнманам. А у нас такое пытанне ўжо напрыканцы да вас. Пагрэйце, можа, душу так слухачоў з Беларусі. Чым адрозніваецца вось публіка за мяжой і нашых беларускіх? Вова, Ведаеце, калі мы у такім фармаце акустыкі ездзім па такім невялічкім Як Віцебск. Не, яшчэ менш. Па невялічкім мястэчкам у фармаце кампаніі «Будзьма беларусамі». Вось, і не гледзячы на ўзрост, не гледзячы на сацыяльны статус, к нам заўжды на канцэрт прыходзяць абсалютна розныя людзі, пачынае ад дзяцей, сканчвае пенсіянерамі. Гэта вельмі прыемна, таму што людзі цікавяцца. І гэта тое, што я магу пацвярдзіць наконт беларускага слухача. Што скажа Саша наконт замежнага слухача? Ну я бэкмен, разумееш, я бубнач, сижу там. Я не бачу, мне ліхтарики свецяць. Я так думаю, все роўна, калі вас слухаюць, гэта прыемныя слухачы ўсе, так? Конечно. І мы хацім пазычыць вам творчых поспехаў, каб ўсё больш і больш людзей слухала вас, прыходзілі на канцэрты, атрымлівалі вось гэтыя пазітыўныя станоўчыя толькі эмоцыі. Іван, што ты можаш пажадаць? У нас ёсць традыцыйныя сувеніры, якія мы
абавязкова Мы уже вам зараз не можем всё перадать руки, падрыхтавалі. потому что Так. руки вот заняты. Не, вы нам павінны яшчэ одно выступленне, таму не будзем Так, займаць вашы руки. напрыканцы мы хочам пажадаць нашым тэлегледачам як звычайна шчасця, здароўя, кахання, добрай, цёплай вясны і напрыканцы для вас выступ гурта «Реликт». Дякую.
Mm.